Якуб Колас. Конь і сабака. Свабодны конь гуляў на волі, і хвост, і грыву распусціў, і ржаннем ён сваім будзіў і лес стары, і чыста поле. У бок прахожы стараніўся, яму дарогу уступаў. Ад страху Рудзька прытуліўся і толькі ціхенька брахаў. Каня злавілі, прывязалі, на вобруць беднага ўзялі, аборкай ногі абвілі і борзды бег яго стрымалі. З-за вугла вылазіць Рудзька. Гаў-гаў-гаў! Давай брахаць. За хвост коня кусае цюцька. Не цягнуць, не адагнаць. Малыя дзеці тут гулялі, дзівілись многа і казалі. Па дурнаце не разабралі, дзіця малое, як ягня. А Рудзька душы за коня. Красавік, 1907 год.